Усім прывітанне, гэта выпуск фермы Фаланстера. Сёння я, Михась, распавядаю пра то, як мы развіваем ферму. Вось вы можете ўбачыць, нашы вынікі. Гэта другі тыдзень. Скончыўся якраз другі тыдзень, прайшоў таго, што мы садзілі. Бачыце, радыс, салат, розны яшчэ від салату. Вось узышоў базілік. Тут что у нас еще такого посаджено? Тут давайте глянем. Опс. Ось у нас тут посаджен базилик и рукола. Вот это значит узышла рукола. Вот это можно назирать за руколой, потиху расти. Ну ось тут что у нас? Тут у нас полягла радыска. Тут у нас ось салат знову таки. Не увесь узышоў, але ось зато узышоў и пошел некая бахчевая штука. Ось мы можем поглядеть, что тут. І калі адбывалася, да, 11.02 мы пасадзілі, сёння у нас 27-го, да. Ось рукола ідзе, пасля радыс плюс гарчыца там дзесьці паміж, і нейкія салаты розныя. Ось салаты розныя ўзышлі па-рознаму таксама. Часткова яны не ўзышлі. Так, мы кожныя 2-3 дні пераварочваем, таму што яно адхіляецца. Ну, вось можете бачыць, некаторыя штукі падаюць, і невядома, што з імі адбываецца. Можете подсунуть у нас сюда камеру. Сегодня оператор света. Ось, поглядите, что тут адбываецца. Трошки растут нейкія імшаннікі, грыбы, карацей, тут под картоном свое жыццё ў іх ідзе. Ось, але мы ведаем, что там унізе хто працуе. Там працуюць унізе гэтыя нашы каліфарнійскія, беларускія араты. А навошта картон? Ну, картон мы тут раскладаем для того, каб адбывалася менш выпарвання. Такім чынам захоўваецца больш вільгаці і не трэба так часта, па-першае, паліваць, а па-другое, чарвячкам трэба пастаянная вільгаць. Таму калі расліны могуць і такой сярэдняй вільгаці, то чарвячкам трэба і больш. Вось мы паліваем такой штукай, вось робім так фокусавана, каб было і эканомія вады, і экономия, значит, ну просто не разливать ее всюду, а вельми фокусовано робить. Ну, можно трошки такой дождик дать. Ось. Ось так, до речі, сьогодні ми будемо срізати цибулю, прям покажу вам, як це відбувається. Трошки пізніше. Ось, таким чином поливається. Я не ведаю, що тут і як воно буде, але сьогодні, може бути, підійде Вольга і покаже, що далі з гэтым усім робити. Ну ось, і зараз ми перейдемо на наступну частку нашої колонії. До речі, гэта картонка використовується для того, каб калі буде адчыняцца і праветрывацца, ось, гэтыя раслінкі не абдаваліся холодам, тому що вони можуть змерзнути хутка. Вот такая система. Пойдемте поглядим, что там с цибулей. Причем выходит забор. Так, гляди, что тут у нас? Это у нас мелиса. Ось, она, в принципе, в таким же стані, як було 2 тижні назад. Ось. Там так само червячки? Да. И ось, глядите, цибуля. Ми зараз її забираємо, тому що тут будуть які інші справи. Ну, що у нас тут? Проаналізуємо ситуацію. Значить, у нас тут було посаджено вельми шмат різних цибулек, але тільки 2 ось созрели. Да? Ось можна поглядіти, що вже ось гэта созрело і ось гэта созрело. Остатні ніяк ці не беруться, ці нешто їх не то. Тому, значить, ось можна навіть убачити, коли закладена градка, ось 9.02, це значить, що вже пройшло у нас 2 тижні, да, навіть більше. Уже хутко буде, да, вже 2 тижні пройшло. Тому давайте перевіримо, чи є у нас корені, ось на 2 тижні. Коли немає цибулі коренів, ми їх будемо викидати. Ось, подсуньте, ласка. Ось, глядите, бачите? Тут пакуль няма ніяких коренів. Тут нема. Ну тут може нешта прорізається, але зовсім слабо. Ну, давайте поглядим ось гэта. О, тут
Нібыта яно там вось такімі нейкімі праблемамі вылазіць. Тут таксама няма каранёў. Карацей, нідзе тут няма каранёў. Ось, дарэчы, мы зараз праверым, якія тут карані. Сёння ўсё роўна мы яе будзем збіраць. О, адчуваеце? А вось гэта тыя карані, якія атрымаліся ў гэтай цыбуліны, да? Адчуваецца розніца, да? Дарэчы, мы можам паглядзець, дзе тут нашы поўзаюць чарвячкі. Дзе чарвячкі, ўсе цікава, куды яны пахаваліся. Зараз я пагляджу. Ці можа яны не любяць цыбулевыя. Ну нічога, сёння мы з гэтай градкай. О, все, яны лазяць па самому нізу. Да, ёсць, бачите. Ладно, мы яшчэ тут парымся, але ў чым, як бы бачыце, да, бачыце, што цыбулевая градка, ну, рэальна, як бы, у пэўным сэнсе патрабуе яшчэ падыхода, таму мы, магчыма, паспрабуем трошкі пазней яшчэ пасадзіць цыбулю. Вось на сёння ўсё, мы закупілі спецыяльна сервелада і будзем... А што? Так? Не будем подрезать цибульку ножничками. Ну да, мы яе з'едзім сёння з сервеладам, і гэта будзе першае адзначэнне з'ёму ураджаю фаланстера. Але штосьці яшчэ там павінна у нас адбыцца з гэтага. І паглядзім, што тут. І што тут вы ўжо даведаецеся ў наступных выпусках верміфермы фаланстера. Гэта як забяспечыць нулявыя адкіды у вас дома. Все. Да, подписывайтесь, ставьте лайки. Вось мне кажется, это робіць трэба. Все.